сябры. Ой, я так люблю зіму. Дачакацца не магу, калі ў нашым двары вялікія горбы снегу з'явяцца, каб я змог з самай высокай горкі на санках скаціцца. Ух! У мінулым годзе я трошкі баяўся, а ў гэтым ніколечкі. Прывітанне ўсім! Буслічык, а ты чаго сумуеш? Прывітанне! Я не сумую, я мару. А, гэта другая справа. І пра што ты марыш? Пра тое, як я буду хутка з самай вялікай гары на санках імчацца. Ух! О, самай вялікай? Ну, на яе нават самыя смелыя не адважваюцца ўзлезці. А я адважуся. Яна, хочаш, разам катацца будзем? Хачу, але вельмі баюся. Калі разам, гэта не страшна. Так і уяўляю, як мы ляцім з гары і... Ой! Ай-яй! Ай-яй-яй! Што ой, ай-яй-яй? Я уявіла, што мы імчымся і раз! Падаем у вялікую гурбу снегу. Дык гэта ж весела! Я і сам, як снег белы, мяне амаль не бачна будзе. Вось гэтага я іспужалася. Зімой многія лясныя жыхары свае футры на белыя мяняюць, каб быць такімі ж, як снег. Ха, у лесе гэта вельмі патрэбна. Толькі мы з табой, Буслічык, не ў лесе жывём. І ты жадаеш, каб на вуліцу я выходзіў у нечым вельмі каляровым, так? Правільна разумееш. Тады і ты, Яна, змяніся, каб цябе адразу ніхто пазнаць не мог. Ха, а што гэта ідэя? Атрымаецца цудоўная гульня. У нас будзе зімовая маскіроўка, толькі наадварот. Давай пакуль не будзем дамаўляцца, хто ў які колер замаскіруецца. Добра, зробім сюрпрыз. О, толькі вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, калі ласка, не падглядвайце пакуль. Дамовіліся? Дамовіліся. Разбягаемся. Добры вечар, сябры. А я толькі што чула галасы Бусліка і Яны. І дзе яны? Разыграць мяне вырашылі. Ну, гарэзы. Тады я таксама схаваюся. Пам-пам-пам. Ой, хто гэта? А ты здагадайся. Ой, сябры, вы таксама можаце ў нашай гульні удзельнічаць. Адгадвайце, на што падобныя нашыя маскіровачныя касцюмы. Вось бы зараз феечка з'явілася, мы б яе зусім заблыталі. Яна, як і мы, любіць вясёлыя розыгрышы. Усім прывітанне! Прывітанне! А хто? А вы здагадайцеся, калі ласка. Ой, мне здаецца, што гэта наша фея, толькі яна таксама трошкі замаскіравалася. Адгадвайце, адгадвайце. А вы наша чароўная феечка, так? Малайцы, здагадаліся. Цяпер вы адгадвайце, хто мы. Так. Вы, мои любыя, Яночка і Буслік. Я вас ні з кім не пераблытаю. Толькі раскажыце, навошта вы так апрануліся? Вы вырашылі стаць сакрэтнымі агентамі? Ой, агенты ў такіх каляровых касцюмчыках не ходзяць. Не ходзяць. Мы вырашылі быць такімі каляровымі, каб у снезе не згубіцца. Так. А што, гэта ідэя? Давайте я здагадаюся, якія вобразы вы прыдумалі. Пачніце з мяне, З калі Яночкі, ласка. з Яночкі. Так, чырвоная. Чырвоная. Але на сур'ёзнага сеньора Памідора ты не падобная. Не, а? Падобная. Але нагадваеш чырвоны яблычак. Чароўны яблычак з казкі у мяне добра атрымаўся. А цяпер давайте падумаем, што нам Буслік загадаў. Буслічак, ну прайдзіся, мы паглядзім на цябе. Адгадвайце, адгадвайце. Мне Буслік нагадвае сапраўдную ёлачку. Так, толькі на ёй нечага не хапае. Зараз выправім памылку. Так. Гэта мне. Прыгожа. Прыгожа. Ой, цудоўна вы прыдумалі. Сапраўдны карнавал у нас атрымаўся. А мы вырашылі у такіх касцюмах з самай вялікай горкі катацца. На санках? Не-не-не-не-не-не. А чаму вы здымаеце гэту прыгажосць? Таму што гэта можа нанесці вялікую шкоду. Навошта табе гузакі і драпіны? Затое нас будет здалёк відаць. Фотаздымкі будуць цудоўна атрымлівацца. А ў мяне другая прапанова. Такія касцюмы мы пакінем для навагодніх ранішнікаў. А для катання з гары касцюмы павінны быць вось такімі. Ой, цёплая шапка, шалік, рукавічкі. Менавіта так, таму што трэба, каб не замарозіліся носікі і вушкі. Бо тады прыйдзецца у ложку ляжаць, а не з гары на санках катацца. Правільна. Ну а зараз, мае любыя фантазёры, давайце глядзець мультфільм. Ой, давайце, давайце. Ну а цяпер надышоў час класціся спаць. І сёння я абавязкова убачу ў сне, як імчуся на санках. Я пабег сон глядзець. Толькі не забудзься тварык памыць і зубкі пачысціць. Не забудуся. Чароўных усім сноў, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.